Вас вітає інформаційна служба телеканала МКТБ. У ефірі новини «Час місцевий», у студії Інна Пудакевич. Головне сьогодні. Ініціативи і проекти по реалізації метаўстойлівага развіцця. Выязное пасяджэнне праўлення Беларускага саюза жанчын адбылося ў Маладзечні. Агонь не даруе памылак. 22 чэрвеня на нумар 101 поступило паведамленне про пожар у Маладзечні по вуліцы Чэхава. Свята юнацтва і крэатыву. Дзень моладзі адзначылі ў апошнюю нядзелю чэрвеня. Инициативы и проекты Минской областной организации БСЖ по реализации метаўстойлівага развіцця. Выязное пасяджэнне праўлення грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз жанчын» адбылося ў Маладзечні. Удзельнікі яшчэ раз падкрэслілі вялікую ролю жанчыны, важнасць развіцця жаночага руху ў Беларусі. Паднялі тэмы здароўя, творчасці, абмеркавалі новыя ініцыятывы і перспектывы. Адукаваныя, ініцыятыўныя, творчыя і паспяховыя ў Маладзечні сабраліся прадстаўніцы прыгожай паловы краіны. Задачы Беларускага саюза жанчын на працягу многіх гадоў нязменныя. Падтрымка сям'і, умацаванне сямейных адносінаў, абарона правоў і законных інтарэсаў маці і дзяцей, павышэнне ролі жанчын у грамадска-палітычным, сацыяльна-эканамічным і культурным жыцці краіны, добрачынная і гуманітарная дзейнасць. Цели 17, и каждая из целей касается в той или иной мере женщины. Это и здоровье, это и рост благосостояния, это сокращение неравенства, это качественное образование, это устойчивые города. Вот сейчас, я говорю, мы как раз проводим правление в год малой Родины, поэтому здесь вот мы собрались в Маладзечной для того, чтобы обсудить и эти вопросы, местные проекты, которые готовятся нашей областной организацией, которые направлены на реализацию целей устойчивого развития. Это занятость женщин, это развитие предпринимательства. Инициативы и проекты по реализации метаўстойлівага развіцця прадставіла Мінская областная организация грамадскага аб'яднання БСЖ. Сёння яна адна з самых масавых. У яе склад уваходзяць 22 раённыя і 2 гарадскія арганізацыі і 608 пярвічак. З дапамогай жанчын, якія займаюць актыўную грамадзянскую пазіцыю, паспяхова вырашаюцца як многія дзяржаўныя пытанні, так і праблемы асобных людзей, якія маюць патрэбу ў падтрымцы. Мы скіравалі сваю працу на ініцыятывы і праекты і удзялілі вельмі вялікую увагу сям'і. Сям'я – это найвялікшая каштоўнасць чалавека. Менавіта ў сям'і закладваецца ўсё самае добрае, самае светлае, фарміруецца чалавек. Сям'я фарміруе асобу. У сям'і закладваюцца такія пачуцці, як павага і гонар да краіны. Дзе ты нарадзіўся, любоў, пашана да бацькоў, да старэйшага пакалення, адказнасць за будучае. На думку Марыяны Шчоткінай, дасягнення метаўстойлівага развіцця магчыма ў тым выпадку, калі аб'ядноўваюць свае намаганні ўрад, заканадаўцы, грамадзянская і бізнес-супольнасць. Партнёрства – абавязковая умова. Что может сделать Белорусский союз женщин? Ведь цели устойчивого развития, они говорят о здоровье, об образовании, о гендерном равенстве, о ликвидации неравенства, об экономическом развитии, о развитии территории. То есть это все те вопросы, которые волнуют каждого человека и каждую семью. И вот здесь я подхожу к самому главному. Это семья, духовные ценности, воспитание молодежи, укрепление семьи, партнерство внутри семьи, ценность семьи. Это основная тема, которая сегодня будет звучать на нашем правлении. Сёння жанчыны ўваходзяць у склад органаў выканаўчай улады, кіруюць прадпрыемствамі і арганізацыямі. Шырокае прадстаўніцтва жанчын у мясцовых саветах дэпутатаў. Гэта сведчыць аб высокім сацыяльным статусе, магчымасці вырашаць шырокае кола пытанняў, накіраваных на павышэнне ролі жанчыны ў грамадстве, рэалізацыя асноўных напрамкаў дзяржаўнай сацыяльнай палітыкі. Усё больш у шэрагах актывістак БСЖ маладых жанчын. Очень хочется, чтобы наша молодежь была в Белорусском союзе женщин именно такой. Неравнодушной, амбициозной, которая готова создавать и реализовывать те инициативы, которые будут во благо Республики Беларусь. Разом з тым пашыраецца геаграфія рэалізацыі праекта. У агульнай справе аб'ядноўваюцца жанчыны з розных краін. Белорусский союз женщин может гордиться очень многими направлениями деятельности. Во-первых, это тем, что у нас постоянно появляются новые проекты, новые движения. Мы сегодня привлекаем к нашей деятельности и к нашим общим
общим ценностям, общечеловеческим и организации других государств. Мы активно работаем с Россией, мы активно работаем с китайскими женщинами. Сейчас мы направили в наше посольство соглашение между нашими женскими организациями для того, чтобы вместе реализовывать политику. У цэлым сустрэча актывістак і членаў праўлення прайшла ў цёплай і сяброўскай атмасферы ў форме адкрытага дыялогу, падчас якога было закранута шырокае кола пытанняў, якія тычацца не толькі работы Беларускага саюза жанчын, але і грамадскіх працэсаў у цэлым. Інна Пудакевич, Алексей Андрієвський, Іван Бялков, МКТБ. Наглядны прыклад вынікі працы лідараў і актывістак БСЖ падмацавала работа інтэрактыўных пляцовак. Партрэт сучасніцы беларуская жанчына, сям'я моя малая радзіма. Этот пальчик, это пальчик. Папа. А этот пальчик? Мама. Это пальчик. Дедушка. Этот пальчик. Бабушка. Это пальчик. Я. Это вся наша. Семья. Сям'я Еўтух прыехала з Нясвіжа. Сёння пераможцы абласнога конкурсу шматдзетных сямей дзеляцца сакрэтамі гарманічных зносін і ўзаемапаразумення. Мы являемся победителем областного конкурса среди многодетных семей в прошлом году в Минской области. Вот. Мы заняли первое место. Семья – это слышать друг друга, ценить друг друга и всегда находить компромиссы. Таксама падчас форуму выставы прэзентавалі Салігорская і Маладзечынская раённыя арганізацыі БСЖ, клубнае аб'яднанне Саюза жанчын, выставы пераможцаў абласных конкурсаў. Привезла свою выставу, паколькі з'яўляюся лаўрэатам спецыяльнай прэміі прэзідэнта у галіне культуры і мастацтва за 2016 год. Я сама працую у Цэнтры дзіцячай творчасці і займаюся выхаваннем дзяцей, таму маю магчымасць уздзейнічаць на дзіцячыя душы, на іх свет, прывучаць іх да прыгожага, вучыць добра адносіцца да сваёй справы, таму што мы ўсе ад гэтага залежым. Жанчына ў сучасным грамадстве, статус, становішча і праблемы высвятляла ў фармаце адкрытага мікрафона Маладзечынскае тэлебачанне. Інфармацыю з першых крыніц гледачы змогуць убачыць у праграме «Меркаванне и факты». Женщину сегодня уже не удовлетворяет быть только домохозяйкой, хотя все условия созданы для того, чтобы женщина была успешной мамой. Это тоже одно из важных качеств, если женщина воспитывает своих деток, а если еще и многодетная мама, то честь и хвала такой маме. Женщина в политике. Посмотрите, сколько прекрасных примеров, когда женщины на самом пике, на самом срезе важнейших государственных задач. Председатель Союза женщин, Белорусского союза женщин Марьяна Акиндиновна Щеткина, заместитель председателя Совета Республики, женщины-министры, женщины-депутаты, а их в депутатском корпусе уже более, по-моему, 28%. Аперацыя «Хуткасць» праходзіць на тэрыторыі нашага раёна. З пачатку года на дарогах Маладзечыншчыны адбылося 23 ДТЗ, у якіх 4 чалавекі загінулі, а 23 атрымалі траўмы. Таксама звыш 160 вадзіцеляў прыцягнуты да адказнасці за перавышэнне хуткасных рэжымаў. Падчас акцыі арганізуецца ўзмоцнены кантроль за выкананнем правілаў дарожнага руху, асабліва ў пытаннях абгону і хуткасці. За перавышэнне хуткасці вадзіцелям выпісваецца штраф ад 1 да 10 базавых велічынь, а за паўторнае на працягу года парушэнне дадзенага характару прымяняецца максімальнае адміністрацыйнае ўздзеянне пазбаўлення вадзіцельскага пасведчання тэрмінам на 1 год. Агонь не даруе памылак. 22 чэрвеня на нумар 101 поступило паведамленне пра пажар у Маладзечне па вуліцы Чэхава. Па указаным адрасе выехала 5 адзінак тэхнікі. Дом раздзелены на 2 кватэры, і гаспадыня адной з іх, пенсіянерка, пакінула памяшканне самастойна. Гаспадарня жылой кватэры пражывае ў горадзе ў іншым месцы. Прычына пажару высвятляецца, разглядаецца версія неасцярожнае абыходжанне з агнём пенсіянеркі пры курэнні. У выніку пажару знішчаны дах па ўсёй плошчы дома. А цагляная кватэра выгарыла знутры. Спецыялісты Маладзечынскага аддзела па надзвычайных сітуацыях рэкамендуюць усім устанаўліваць пажарныя павяшчальнікі, не курыць у нецвярозым стане ў ложку і не пакідаць без нагляду дзяцей.
Свята юнацтва і крэатыву Дзень моладзі ў Беларусі адзначылі ў апошнюю нядзелю чэрвеня. У гарадскім парку імя перамогі сабраліся сотні маладзечанцаў, каб паўдзельнічаць у розных цікавых конкурсах і акцыях, паслухаць выступленні артыстаў. Падрабязней у наступным сюжэце. У праграме маладзёжнага свята на пачатку значыліся майстар-класы, выставы, конкурсы і гульні. Усяго каля 20 мерапрыемстваў, але ўсе карты арганізатарам пераблытала надвор'е. Таму публіка пад парасонамі адразу падцягвалася да летняга амфітэатра. Віншаванні юнакам і дзяўчатам, школьнікам, студэнтам, маладым спецыялістам і прафесіяналам прагучалі з вуснаў начальніка аддзела ідэалагічнай работы, культуры і па справах моладзі Софьи Филистович. У нас сегодня на территории Молодчинского района проживает более 26 тысяч молодых людей, но я уверена, неважно сколько лет вам, если вы молоды душой, то вы относите себя к этой категории молодежи. Мы гордимся всеми успехами наших молодых людей, гордимся тем, что это действительно будущее нашей страны. Падзякі райвыканкама і ганаровыя граматы раённага савета дэпутатаў уручылі тым, хто з'яўляецца настаўнікам моладзі, хто праслаўляе нашу маладзечаншчыну на розных спаборніцтвах і алімпіядах, навукова-даследчых, спартыўных, творчых. Многія з юнакоў і дзяўчат сёння стараются проявить себя не только непосредственно на працоўных месцах, але и в іншых сферах деятельности. В 2016 году по распределению был направлен молодежский КРУЧС на должность начальника дежурной смены. Уже работаю практически 2 года, занимаю активную гражданскую позицию и практически постоянно участвую в различных конкурсах. В этом году участвовал в конкурсе «Лучший молодой специалист», «Лучшая дежурная смена», также «Лучший начальник караула». В прошлом году смены заняли 2-е место на области. Коллектив приблизительно 50 на 50 состоит из молодых работников. Все работники амбициозные, ко всем нужно найти подход, но мы находим, работаем. Помимо школы я также посещаю музыкальную школу и занимаюсь фехтованием. В этом году я побывала в Польше на международных соревнованиях, участвовала в республиканских соревнованиях. Я считаю, что у нас в городе много клубов, кружков и мест, где каждый школьник, каждый ребенок может себя проявить и показать свой талант. Гледачы, якія не збаяліся дажджу і ўсё ж завіталі ў парк перамогі, не былі расчараваны. Выдатны канцэрт падрыхтавалі для публікі школьнікі і навучэнцы розных устаноў раёна. Крэатывам і яркімі фарбамі запомніліся ўсім выступленні юнакоў і дзяўчат маладзечанскага дзяржаўнага каледжа. Дэманстрацыя апошняй калекцыі моднага летняга адзення пад сучасныя мелодыі, танцавальны флэшмоб, вакальныя нумары заслужылі шчырыя апладысменты публікі. Гэтак жа, дарэчы, як і выступленні іншых удзельнікаў канцэрта. Без увагі і падарункаў не засталіся і гледачы. Супрацоўнікі маладзечанскага аддзела па надзвычайных сітуацыях нагадалі ўсім пра бяспечныя правілы супрацьпажарнай бяспекі падчас канікул і для самых маленькіх правялі віктарыну. Дзецям у якасці прызоў уручалі цацкі і буклеты. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. З 27 по 30 чэрвеня ў Лядовым палацы горада Маладзечна адбудзецца выстава «Кірмаш. Маладзечанская скарбніца», на якой прадстаўлены шырокі асартымент адзення, тэкстылю, галоўных убораў, касметыкі, упрыгожванняў, а таксама прадукты харчавання, спецыі і мёд. Прыходзьце самі, бярыце з сабой сяброў і карысных вам пакупак. Гэта ўсе навіны, пра якія мы паспяваем расказаць. Эфір працягне прагноз надвор'я. Усяго добрага і да сустрэчы.